студыі з'явіўся Сержук Кідышка, вайсковы аглядальнік, сузаснавальнік паспалітага рушэння. Добрый вечар, спадар Сержук. Добрый вечар. Добрый вечар. Хацелі б пачаць нашу размову вось гэтай невытлумачальнай адсутнасцю Александра Лукашенко ў інфармацыйнай прасторы. Кажуць, што там яму было, магчыма, і кепска пасля гэтай паездкі, што яго ледь там не адкачвалі ад усяго. І тут адразу ж ён як бы з месца ў кар'ер пачаў адразу казаць, які кепскі захад, пра тое, што ён не пашле нікога на вайну, але з іншага боку вось казаць, што там у нас, калі што, ёсць ядравая зброя і арэшнік, нейкія нестыкоўкі, не? Так, я паглядзеў матэрыялы, якія даступныя на тэлеграм-канале Пула Першага. 5 альбо 10 секунд наконт таго, што ніхто вас нікуды не пашле, і пасля 10 хвілінаў наконт таго, што арэшнік, зброя, вы ж разумееце, псіхалогія, яна все выдае. Калі ты крышачку людзям абяцаеш, што яны не будуць ваяваць, а пасля 10 хвілінаў распавядаеш пра тое, што мы маем зброю, у разе чаго мы ого-го, то зразумела, што гэта хлусня. Наконт таго, што яго не было, так, ведаеце, гэта ж не першы раз. Мы кожного разу абмяркоўваем, куды ж ён падзелся. Пасля ён з'яўляецца, як фігара там, фігара тут, так, умоўна. Все з ім добра. Мы кожного разу чакаем, што ён будзе хворы і ледь не паміраць, і ён выязджае на каньках. Вось. Хіба што ў гэтай сітуацыі мы кажам пра тое, што ён упершыню за амаль 30 гадоў не з'явіўся менавіта на святкаванні Дні незалежнасці 3 ліпеня. Тут зараз супала ж шмат чаго, і гэта ультыматум Зеленскага, калі ён з'ехаў фактычна, можна сказаць, кінуў краіну. Хаця, канешне, зараз все спакойна, можна вяртацца. А калі ты вярнуўся, трэба ж неяк патлумачыць, дзе ты быў, знагародзіць сваіх бліжніх, як бы, каб не было хваляванняў. І, пабачылі вартасць гэтага свята 3 ліпеня для яго, для самого. Тут же была нагода, сын скончыў універсітэт, добры бацька паказаў, што для яго важнее. Вось. На ваш погляд, чаму Александру Лукашенко даводзілася яшчэ сёння раз падкрэсліць, што ніхто беларускіх вайскоўцаў не збіраецца адпраўляць на вайну ва ўкраіне, хаця, в прынцыпе, ён раней таксама казаў, што мы ваяваць не збіраемся, што калі што, проста будзем тут, маўляў, бараніць сваю зямлю. Я заўсёды параўноўваю са сваім жыццёвым досведам, і я служыў вельмі даўно, у 94 годзе, і таксама па Канстытуцыі нас нікуды не маглі адправіць, але ж нашу дывізію рыхтавалі да Чечні, якраз першая чеченская кампанія была. Таму яму верыць нельга, вось, вогуле. І тое, што ён кажа, як старэйшае пакаленне мае досвед, як камуністычныя газеты чытаць паміж строчак, і калі Лукашенко кажа, што чагосьці не будзе, то, магчыма, і адбудзецца штось. Як і расіяне, якія казалі, што не будзе вайны ва ўкраіне, мы бачым, вайна ідзе. І трэба звярнуць папросту на гэту ўвагу, на тое, што такія месаджы, як бы ніхто не запытваў, умоўна, патлумач, павіншуй всіх са святамі, з узнагародамі, навошта ты пра гэтую вайну? Кожнага разу чытаецца адна і тая ж самая мантра. Мы ні на каго нападаць не будзем, но ў выпадку чагосьці мы адкажам. Спадар Сержук, акурат мы сёння ў нашых гледачоў пытаемся, ці на іхную думку пашле Лукашенко беларусаў на вайну з Украінай. І самы папулярны адказ, 51%, будзе выкручвацца да апошняга. На другім месцы пашле, калі Путін прыцісне, амаль 30%, і 12% не, бо небяспечна для ўлады. Вот на вашу думку, калі сыходзіць з меркавання нашых гледачоў, што будзе выкручвацца да апошняга, што можа стаць гэтым апошнім, на вашу думку? Па-першае, трэба сказаць, напэўна, што гэтыя ўсе 3 варыянта з самого пачатку вайны, вось мы гэтыя варыянтамі заўсёды як бы аперуем. То бок, нічога не мяняецца. І таму трэба папросту зараз глядзець на рэальны стан рэчаў. Ці можа быць гэта зараз? Апошнім, як вы запыталіся, можа быць все, што заўгодна. Сучаснай мовай кажуць гэтым триггером, што будзе тым. Мы не можам нават ведаць. Мне падаецца, Лукашенко сам не ведае. Мы бачылі, калі да яго прыязджаў, напрыклад, Лавроў, і Лукашенко запытваў Лавроў, распавядзіце мне, што там Владимир Владимирович, што бок Лукашенко сам часам не ведае, што ад яго запатрабуюць. Ён спрабуе па сітуацыі неяк выйсці. Вось. Трэба зараз папросту не гадаць на кафейнай гушчы, як мы ўсе любім, куды ён паехаў, што будзе, а папросту на рэальны момант падумаць, ці можа быць бліжэйшым часам гэта пачатак гэтай вайны і ўдзел беларусаў, я маю на ўвазе вайне. І з таго, што я бачу, камунікуючы са сваімі калегамі, інфармацыю, якую атрымліваю, што бліжэйшы час беларусы не будуць цягнуць вайну. З Беларусі бліжэйшы час не будзе агрэсіўных дзеянняў. А то, што Лукашенко, вось яго такая агрэсіўная рыторыка, гэта ён папросту
спрабую трымацца в фарвацере вось сучаснага нагнетання з усіх бакоў в рэгіёне рыторыкі з боку Украіны, Расіі, нават Польша зараз цягнуць, разумееце, ідзе агульнае нагнетанне. А вось Лукашенко гэтая рыторыка, яна дапамагае яму аб'яднаць сілавікоў вакол сябе? ён працуе зусім іншымі механізмамі. Рыторыка тут не пры чым, бачыце, узнагароды дзяржаўныя, умоўна кватэры, умоўна, як і ў 20-м годзе было, пакуль все пратэстуючыя былі в нейкай эйфарыі, што будуць змены, Лукашенко ездзіл па вайсковых частках, раздаваў кватэры, пасля падаўлення пратэстаў раздаваў узнагароды, раздаваў, то бок ён трымае сілавікоў на матэрыяльным забеспячэнні. А з іншого боку, сілавікі гэтага нідзе не возьмуць. А войска вельмі проста працуе, умоўна. Ёсць загад, ёсць заробак, все, выконваем загады таго, хто іх аддае. Скажите, а вось такая ситуация, что падчас вось нарастання гэтага напружання паміж пагрозамі Владимира Зеленскага знішчыць ретранслятары на тэрыторыі Беларусі, Лукашенко плануе нейкую сваю камандзіроўку, едзе да Владимира Путина, потым едзе ў азіяцкае турнэ. Якія могуць быць настроі ўнутры беларускага войска? Ці гэта не дэматывуе вайскоўцаў, што галоўнакамандуючы падчас вось такіх крызісаў проста пакідае краіну? Я думаю, як былы вайсковец, я могу сказаць, што, конечно, мы все на чалавечым нейкім сваіх гарызантальных сувязях гэта все абмяркоўваем. Памятаеце, умоўна было відэо з пратэстаў 20-го года, калі Лукашенко бег з аўтаматам без ражка, і было відэо, калі амапаўцы стаялі на гэтых рубежах і смяяліся. Гляжі, кажа, кольку апранулі ў бронекамізэльку. То бок яны паміж сабою не смеюцца, яны все гэта разумеюць. Ну, зноў жа, заробак, кантракт, кватэры, што яны зробяць, гэтыя вайскоўцы, разумееце? І умоўна ж Лукашенко ж вярнуўся, паказаў, што не, ездзіў па справах, все, я тут, я на месцы. Калі б умоўна ён з'ехаў і не вярнуўся, тады было б аб чым размаўляць. А так все працягвае так, як і было раней.